Добрый день, паважаныя сябры. Сёння будем знаёміцца з выдатнай, цёплай, каляднай, навагодняй кнігай беларускай пісьменніцы-казачніцы Алены Масла, якая называецца «Каляды з Гроснай». Хачу зазначыць, што да 20-гадовага юбілею з дня першага выхаду кнігі ў свет выдавец Роман Цымбераў прыняў рашэнне перавыдаць кнігу на беларускай мове. І гэта радуе. Яшчэ напрыканцы мінулага года, падчас прачытання ўрыўкаў сказачнай гісторыі на сваёй канапе казачнай, я выказала меркаванне наконт таго, каб кніга пабачыла свет на мове. І вось адбылося. Удзячна усім. Сёння я ўжо не буду паўтараць вам урывак з кнігі, у якім ідзе размова аб прылёце анёла. Хаця, шчыра кажучы, гэта самы мой любімы момант у гэтай кніжцы. Сёння хачу сканцэнтраваць вашу ўвагу на тым, што, можа, з'яўляецца галоўнай ідэяй гэтай кнігі. Дзеці павінны нараджацца і гадавацца поўнай сям'і, быць ахінуты бацькоўскім клопатам і любоўю. Канешне, калі добра яшчэ, калі ёсць яшчэ і бабулі, і дзядулі да гэтага. А яшчэ аўтар у гэтай кніжцы развівае тэму дабрыні, павагі і ўмення быць спагадлівым, умець прабачаць. Я хачу сёння вам пачытаць некалькі ўрыўкаў пра тое, як Віка і Хросная бавілі час у калядна-зімовыя вакацыі. Як яны ляпілі крылатага пегаса, як потым ён іх катаў па паднябессю. І хачу потым пачытаць яшчэ тую частку кнігі, дзе, калі да дзяўчынкі Вікі прылятае тата. Пачынаем. Называецца наш раздзел «Адліга». Раніцай наступнага дня пацяплела. Выглянула сонейка, закапала са стрэх, снег з пухкага і мяккага стаў цяжкім і мокрым. Дакладная прымета таго, што Дзед Мароз пасля навагодняй ночы ўжо дабраўся да сваёй лядзяной хаткі на поўначы і, мусіць, крэпка заснуў. Адпачывае, дык таму і пачалася адліга, патлумачыла мне Хросная. Пойдзем на двор снегавікоў ляпіць. О, мяне не трэба доўга прасіць. Праз колькі хвілін мы выйшлі з кватэры. Дзяцей на вуліцы было процьма. Яны будавалі крэпасці і ляпілі снегавікоў. Цудоўна, што мы не адны ахвочыя са снегам балтузіцца. Толькі давай злепім незвычайнага снегавіка. Іх ужо цэлае войска і без нас панастаўлялі. А давай вылепім з табой пегаса, прапанавала Хросная. А хто такі пегас? Пегас – гэта крылаты конь. На ім можна трапіць на гару Парнас. Згодна з міфамі, там жывуць музы і сапраўдныя паэты. Скажу я вам пад сакрэтам, што я і сама крышку спрабую складаць вершы. Таму прапанова Хроснай мне вельмі спадабалася. Як толькі дзеці ў двары даведаліся, што мы будзем ляпіць крылатага каня, у нас ад памочнікаў адбою не было. Яны адразу пакідалі свае крэпасці і снегавікоў. Гэта была работа звыклая. А вось пегаса ляпілі ўпершыню. Дапамога была якраз дарэчы, бо на пегаса гэтулькі снегу пайшло. Мы ледзь паспявалі качаць агромністыя камы. Хросная са старэйшымі дзецьмі зладжвала іх згодна з задумкай. Пасля, як сапраўдны скульптар, з гары снегу фармавала галаву, тулава, ногі, крылы. Чым больш наш пегас станавіўся падобным да крылатага каня, тым больш чаравалі дзеці. І толькі некалькі хлапчукоў стаялі ў баку і пасмейваліся з нашай работы. О, прыдумалі! Конь з крыламі! О, пацеха! І яны кідалі нас снежкамі. Лепш памажыце нам, папрасіла іх Хросная. Нам якраз не хапае пару чалавек. Да где там?
і не думаем з гэтай мелюзгой валтузіцца, крыкнулі хлопцы. Праўда, пасля гэтых перамоў яны дышлі крыху далей, але ўсё роўна падсмейваліся. Не зважайце на іх, сказала Хросная. У нас ёсць цікавая работа, якую мусім зрабіць як належыць. І не варта гадаць, чым мы насмяшылі хлапчукоў, якія не ведаюць і ведаць не жадаюць, хто такі Пегас. Мы завіхаліся як маглі, і неўзабаве крылаты конь быў гатовы. Галава яго была горда прыўзнятая, крылы распраўленыя, як бы яны праўда намерыўся ўзняцца ў паветра. Ой, мы нацешыцца не маглі са свайго Пегаса. Дзеці з чырвонымі шчочкамі і бліскучымі вачанятамі разглядалі крылатага коня. І кожны ганарыўся тым, што памог яго стварыць, і кожны марыў на ім пракаціцца. Спачатку сходзім дадому, дзеці, прапанавала Хросная. Гарбаты пап'ем, абсушымся, а то нас хоць выкручвай. А пазней вернемся да Пегаса. І хто ведае, можа ён не адмовіцца павазіць каго з вас. І мы разышліся па дамах. Толькі хлопчукі, якія стаялі збоку і насміхаліся з нас, засталіся ў двары. Як толькі мы з Хроснай падняліся да сябе на паверх, я адразу кінулася да акна, каб глянуць на Пегаса сверху. Зірнула долу і закрычала ад роспачы. За некалькі хвілін, пакуль мы разыходзіліся па дамах, Пегасу паламалі крылы. Зразумела было, хто гэта зрабіў. Хлапчукі, якія кпілі з нас, цяпер уцякалі да суседняга дома, азіраючыся па ходу, і кідаліся яшчэ снежкамі ў нашага крылатага сябра. Я расплакалася. Даведаўшыся прычыну маіх слёз, Хросная стала мяне супакойваць. Ну, годзе, моя дарагая дзяўчынка, не гараваць трэба, а выйсце шукаць. На маю думку, выйсце было адно, да і тое ненадзейнае – нанова зрабіць крылы для Пегаса. Але як яго ахоўваць ад шкадлівых хлапчукоў? От убачыш, Хросная, хліпала я, яны вернуцца, не ператвораць усяго Пегаса у гару снегу. Хросная сумна кіўнула. Можа і так, кожны робіць сваю справу. Але не трэба пускацца ў роспач. Мы зляпілі цудоўнага снежнага Пегаса, і гэта наш учынак. А хлопчукі зламалі яму крылы. Сумна, але гэта іх учынак. Ты пераканалася сама, што неўзабаве кожны, што неўзабаве кожны атрымае ўзнагароду за сваю працу. А пакуль што вытры слёзы і памажы мне, калі сапраўды хочаш нешта паправіць. Па таямнічай усмешцы Хроснай я пазнала, што ў яе ёсць нейкі незвычайны план. І слёзы на маіх вачах высахлі самі сабою. А дзе ж той клубок цудоўных нітак, што падарыла нам Хмарка? Запыталася мяне Хросная. Я дастала яе з плечнага кошыка, а Хросная ўзяла тоўстыя пруткі і пачала вязаць. Праз нейкі час у яе руках быў пушысты, мяккі шалік. І ён лунаў у паветры. Ніткі ж былі чароўныя. Мы іх зрабілі з распушчанай хмаркі, калі садком лавілі зорачкі. І адну хмарку давялося распусціць, каб на небе з'явілася акенца. Гэтыя дзіва-ніткі, звязаныя ў шалік, ні за што не хацелі ляжаць на месцы. Яны імкнуліся ўвысь, да нябёсаў. Мы з Хроснай з вялікімі намаганнямі маглі трымаць гэты шалік у кватэры. Ну, вось цяпер самы час ісці на двор, абвясціла мне Хросная. А што было далей, мы пачытаем з вамі ў наступны раз. Дзякую за ўвагу.